Отже, Росія буде продовжувати спроби втягнути народ Білорусі у війну. Про це днями заявив Володимир Зеленський. Президент підкреслив, що скептично сприймає заяви Лукашенка, що той не хоче бути втягнутим. Зокрема, нагадав, що в Білорусі уздовж прикордонних з Україною областей розташована техніка, яка коригує вогонь по українцях. Тож заявив, якщо Лукашенко справді не хоче бути учасником цієї війни, то нехай прибирає її. Там транслятори на відповідних вишках. Він може це зняти? Для чого слова, що він не хоче бути в війні? Хай зніме цю техніку, хай вимкне цю техніку. Я думаю, що йому тижня буде достатньо цього зробити. Тому що, чому я кажу тиждень? Тому що зараз кожного дня через це гинуть наші цивільні люди, поранені діти. Якщо він це не зробить, зробимо ми. В Кремлі оперативно відреагували на слова українського президента. Речник Пісков заявив, що Київ, мовляв, продовжує підбурювати і нагнітати напруженість. Пісков повідомив, що Путін найближчим часом планує контакти з Лукашенком і що це стане нагодою, щоб обговорити слова Зеленського. Україна має право захищатися. Так прокоментувала у Єврокомісії ультиматум Володимира Зеленського Олександру Лукашенку. Речниця Єврокомісії Аніта Хіпер нагадала, що Білорусь продовжує допомагати Росії і вже не раз влаштовувала провокації проти країн Євросоюзу. Тому, звичайно, Україна має право захищатися, підкреслила Хіпер. Нагадаю, що минулого тижня самопроголошений президент Білорусі здивував багатьох, раптово змінивши агресивну риторику щодо війни в Україні. В інтерв'ю саудівського виданню Лукашенко навіть перепросив у Зеленського за свої різкі випади на його адресу. За його словами, він погарячкував, коли відповідав на погрози з Києва про 500 цілей на території Білорусі. І тоді білоруський диктатор пригрозив ударити по одній, цитую, дуже серйозній цілі в нашій країні. І пропустив, що Зеленський, цитую, десь курнув, десь кольнув, це цитата Лукашенка. Експерти кажуть, що вибачення зовсім не притаманні Лукашенку, і, можливо, це було вперше. То що ж це було таке? Запитаємо в білоруського опозиційного діяча. Сергій Бульба зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання. Як ви вважаєте, як розуміти ось таку реакцію Лукашенка? День добрий, вітаю. Розуміти треба, що Лукашенко сенсував, адкуль ідзе найбільша небезпека. Глядзіце, вот ён же уважліва адсочвае ўсё, што адбываецца. Ён уважліва прыміраў на сябе Венесуэлу, такія ж падзеі, але ж зразумеў, што ў нас няма нафты, таму як бы такім спосабам з ім паступаць не стануць. Потым ён уважліва вывучаў падзеі Іран і вакол Ірана. То бок ён паглядзеў, што нават кіраўніцтва, ліквідацыя кіраўніцтва не ёсць гарантыя таго, што ў краіне могуць адбыцца змены. І ён для сябе зрабіў вельмі такую, як бы так, сур'ёзную выснову пра тое, што такія рэжымы, як ён збудаваў зараз у Беларусі, іх можна знесці толькі сур'ёзнай наземнай аперацыяй. А вот сур'ёзную наземную аперацыю адзінае, адкуль ён можа чакаць, это ў прынцыпе Украіна. Ён разумее, што еўразвяз на это не пойдзе, а вот якраз Украіна можа стаць, як бы, не абавязкова, але ж можа, таму што, ў прынцыпе, Беларусь як суудзельнік, суагрэсар, у прынцыпе, абсалютна законная ваенная цель для Украіны таксама. Добра, канешне, дзякуй, што я цудоўна памятаю, як стаўленне да беларусаў. Дарэчы, я б вас таксама папрасіў не блытаць лукашыстаў і беларусаў. Якое стаўленне было да беларусаў у 14-15, я памятаю, калі мы прыязджалі на фронт, як бы праводзіць інструктаж, я памятаю, як украінцы іх аж навочна загараліся, калі яны бачылі, што увесь экіпаж з беларускімі пашпартамі, але ж мы свае, мы ўсе ведаем і коды, і паролі, ўсё, што трэба. І як адносіны змяніліся вот за якраз дзеянняў Лукашэнкі, за ягоны гэты гульняў з Масквой, калі з беларускага боку і войскі зайшлі, і ракеты ляцелі, то вот яшчэ раз я бы вот, скарыстаўшыся аўдыторыяй, прашу, не блытайце, давайте вводзіць градацыю. Беларусы і лукашисти – це не одно і те ж. А який відсоток лукашистів тоді, скажіть, будь ласка, одразу? Глядзіце, асэнсаваных іх не так багато. От калі маем трошку часу, глядзіце, на 20-й год, перад 20-м годам беларусы, в прынцыпе, дзяліліся на носьбітаў трох асноўных наратываў.
То бок это нацыянальна як бы свядомыя, якія разумелі, што наша спадчына это наша калыска, скажем, это Полацкае княства, это уласна Вялікае княства Літоўскае, это гісторыя тая ж супольная Кіеўскай Русі і ўсё. Я нагадаю, што недзе до 16 стагоддзя яшчэ цяжка адрозніць, дзе беларуская, старабеларуская, а дзе стараўкраінская мова. Разумееце? Вот яны складалі у прынцыпе недзе 30 і нават трошку болей адсоткаў. Але ж у чым бяда у тым, што Расія рукамі якраз от Лукашэнкі, беларускага міністэрства ўнутраных справаў, яна зачысціла Беларусь якраз ад носьбітаў вот это самого нацыянальнага наратыву. І засталіся, у прынцыпе, на сённяшні дзень, як яны нас называюць бело-чырвона-белыя па колеры сцяга, мы іх называем чырвона-зялёныя, да, як от пока зараз. Це ще з Білоруська СРСР, да, ще як такий... Да. Это вот менавіта БССРовская спадчына, да. Яны, у прынцыпе, не кепскія людзі, яны такія беларусы, але ж, ну... Пане Сергію, тоді скажіть, будь ласка, от в цьому моменті докладніше, якщо припустити, що Путін знову почне тиснути на Мінськ і з вимогою, наприклад, відкрити другий фронт, щоб відволікти Збройні сили України, чи здатна сьогодні білоруська армія виконати цей наказ? От які настрої зараз панують серед офіцерського складу от станом на цей час? Глядзіце, я... завершую папярэднюю думку. Глядзіце, рускамірскія, я скажу так, вот асноўныя ворагі складалі ў Беларусі 5-7%. На жаль, яны і засталіся. Але вот яны якраз карыстаючыся маскоўскім уплывам і фінансамі, яны як вельмі ўплывовыя. Яны ўвайшлі ў давер да Лукашэнкі, зрабілі выгляд, што яны як бы асабіста адданыя яму, і таму яны маюць як бы сур'ёзны ўплыў. Дык вот пры ўсім пры тым, што з 2020 году пасля беларускіх пратэстаў у штат беларускіх сродкаў масавай інфармацыі тэлевізію вялі маскоўскіх прапагандыстаў. Вот пры ўсім пры тым, што Беларусь з 2020 году знаходзіцца ў расійскім інфармацыйным поле, ім максімум, што ўдалося, это у прынцыпе, калі сацыялагічнае пытанне праводзяць, яны быццам бы гавораць, што 40% беларусаў падтрымліваюць дзеянні Расіі у акупацыі як бы так украінскіх земляў. Але ж пры гэтым, калі задаюць пытанне, а як вы глядзіце наконт удзелу Беларусі у вайне супраць Украіны, вот тут усё рэзка змяншаецца да тых самых 5-7% рускамірскіх, пра якіх я гаварыў. Вот это готовыя, яны мараць пра далучэнне Беларусі ў склад Расіі, і яны мараць, уласна, пра тое, што Беларусь мусіць разам з Расіяй ваяваць супраць Украіны. А беларусы крытычна не хочуць, яны сур'ёзна. Глядзіце, это сапраўды такі негласны кансенсус. Ні сілавыя структуры, ні Міністэрства абароны, ніякія іншыя сілавыя структуры не маюць ніякай ні матывацыі, ні жадання ваяваць супраць України. А як пересічне населення Білорусі відреагувало ось на ці погрози про можливий удар у відповідь? Є паніка серед населення? Що взагалі, як на це реагують? Чи вони вже звикли жити на такій пороховій діжці? Ну, вы ведаеце, все як бы так прызадумаліся, прыціхлі, але ж нешта адбываецца сур'ёзнае ўнутры лукашэнкавага атачэння. Потому что, глядите, литерально сегодня генерал Вольфович, это секретарь Рады Совбеза, и он выступает и говорит про то, что здійснили напад, это теракт супраць белорусских детей, которые ехали под Бранском автобусе. То бок это зрабілі тыя сілы, якія хочуць як бы так уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны і якія хочуць пасварыць Беларусь і Украіну. То бок, ну, самі разумееце, што тут не так багата варыянтаў. Ён, конечно, не называе, што это Расія зрабіла, але ж ён намякае, што это якраз зробленымі тымі сіламі, якія хочуць як бы так менавіта уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны. Это ўпершыню такое. Так что я спадзяюся, што ўсё ж таки тое, што Лукашенко стаў камунікаваць з Трампам і як бы так, ён вельмі спадзяецца зараз, што і Сі Цзіньпінь заступіцца і ў тым ліку.
перед президентом Зеленським. Тут є два моменти, пане Сергію, які зараз так гостро обговорюють і соцмережах, і аналітики. Дехто каже, що в такий спосіб, от щодо того, що вимкнення російського мобільного зв'язку, що це такий демонстративний жест Лукашенка в бік України і Заходу, що, мовляв, подивіться, я контролюю росіян, я тут можу сказати свою думку. І дехто каже, що це не є така самостійна гра Лукашенка, його самостійність, що це узгоджено з Кремлем в хорошого і поганого поліцейського. Ну, глядите, у тым ліку ягоны Лукашенкові пропагандисти паспрабавалі в прямым эфіры закидывать, что вот зараз мы разыдемся, тут это гарячие головы, не станем Москву запытываться, почнем шпулять полонезами по Ровенской атомной станции, якая у 60 километрах от межы з Беларусью. Але ж нават штатны прапагандыст, які вот слухаў ідэолага, і ён это, слухайте, кажа, а яно вам трэба, а то можа ветер як бы так наадварот у другі бок разгорнецца. Вам мало Чорнобылю было? То бок, з другого боку, нават па сілавых структурах яны паспрабавалі закінуць, калі што Украіна, калі яны прыйдуць на нашу тэрыторыю і парушаць эти ретранслятары, то мы адкажам усё ядзернай зброі, якая у нас ёсць. Ну, слухайте, ну, у серьезных людей это пока, кроме смеху, больше ничего не выкликало, потому что нема у нас ніякой ядерной зброї. Разумеете? А яны як бы так вот серьезно, як бы так, причем это старшие офицеры у тым ліку вот, у своим коле обмярковывают. То бок, а остатний народ у этот час як бы так, ну, сапраўды, что называется, притиснули в уши, потому что, ну, не разумеют, что отбывается и чего чекать уласна от этих самых уладов. Ще один нюанс цікавий, що з приводу того, що якщо насправді, знову ж таки, кажу вам ті різні думки зараз, які виникають і аналітика з приводу такої реакції. Якщо це насправді спроба заблокувати російському ГРУ і військову можливість координувати свої дії в обхід мінських спецслужб, чи не ризикує Лукашенко отримати відповідь від того ж ФСБ у вигляді якогось внутрішнього заколоту чи замаху? Ризикує. Це один з аргументів, який серйозно його якби так спиняє. Глядите, вот ён у 2020 годзе в обмен на дапамогу России в задушении беларускіх протестаў ён абяцаў больш не вылучацца на пасаду прэзідэнта. І бачыў, ён падмануў і Пуціна, і ўсіх, тому што ён паглядзеў, што Пуціну не да яго, і ён як бы прыняў абедзве пасады, і кіраўніка ўсенароднага сходу, і прэзідэнта краіны. І з таго часу Пуцін перастаў выдзяляць любыя фінансы на падтрымку беларускае эканамічнае чуда. А беларускі эканамічны суд аказаўся не настолькі устойлівы, без вонкавага падсілкавання. Аказалася, што беларуская эканоміка, ў прынцыпе, не выйшла нават на самаакупаемасць. Это пры тым, што Лукашенко называлі крэпкім хазяйственнікам, і ўсё, нічого з гэтага не спрацавала, разумееце? І ён таму сутаргава як бы носіцца па свеце, шукае магчымасць фінансавання, і вельмі ён, канешне, спадзяваўся на эту вялікую сделку з Трампам. Ён спадзяваны, яны з савецкімі мозгамі, яны прывыклі, самі сябе правучылі, што, маўляў, зараз вот, Вашынгтонскі абком, як яны любілі жартаваць, даць каманду еўрапейцам, і еўрапейцы здымуць усе санкцыі, пойдзе беларускі калі, якраз пойдзе ў Злучаныя Штаты, і будуць фінансы на утрыманне сілавых структур, у першых чаргу Беларусі внутры. Але ж нічого это не спрацавала, ні Літва, ні Польша не пахаціліся здымаць санкцыі. Зараз Лукашенко як бы так у пэўнай роспачы, таму што ён не знайшоў фінансаў, і вот зараз ён найбольш слабы за ўвесь час свайго царавання, ён найбольш слабы. Таму што ён разумее, што крый Божа для яго як бы так Украіна. Мы ж бачым, што пасля атакі, дронавай атакі на Москву, прэзідэнт Зеленскі звярнуўся да россиян, что намекните своему Путину, что пора завершать эту войну. Лукашенко прогнозует, что все-таки, что да, война может быть завершена недзе ў осень. И тому он разумеет, что как только завершится война, Путин шчыльно займется им. И он вельмі асцерагаецца этого моменту. Агентура у нас дастаткова. Силовые структуры, глядите, у нас по тым же алгоритме, что ў Крыму были. То бок, узгадайце усе, як бы так, і марскія каты, і ССО украінскія, багата хто стаяў у Крыму.
Их русаки прывучылі постоянно до сумесных навучанняў. Вот то же самое у нас уже 25 годов, совместное навучание, у нас 3 бригады сил специальных операций, раз на год, 2 разы на год, яны проводят совместное навучание. Это уже целое поколение. То бок колішнія лейтенанты, яны уже полковники, да. Так вот, сярод іх проросли настолько вертикальные сувязі, что я вельмі асцерагаюся, что калі Россия захоча силовым шляхам спихнуть Лукашенко, яна як бы так это зробіць без усялякіх сумненняў і маючы вялікія сродкі для этого. Зрозуміло. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що відповіли на мої запитання. Білоруський опозиційний діяч Сергій Бульба був з нами на зв'язку. Говорили ми про попередження Зеленського Лукашенку і яка зараз реакція в Білорусі.